Літаратурна-этнаграфічная экспазіцыя «Мова хаты» разлічана на дзяцей, якія падчас летніх вакацый змогуць пазнаёміцца са старажытнымі традыцыямі, абрадамі і побытам беларусаў. У такой жа хаце звычайна жыў і печ, і хата, і сена касіў, дровы калоў. Таму для мяне гэта ўсё звычна. Ну а сын ужо, калі прыязджаем да бабулі, яму гэта ўжо крыху ў дзікоўінку, але яму таксама падабаецца займацца вось гэтай звычайнай працай і нешта памацаць рукамі. Яму гэта вельмі цікава. Гэта таксама патрэбна і яно не выкрэсліваецца з жыцця, нават калі штодня не ўжываецца. На стварэнне экспазіцыі «Мова хаты» супрацоўнікаў літаратурнага музея натхніла дзіцячая кніга «Ластаўка» Ларысы Геніюш, 110-годдзе якой адзначаецца ў 2020-м. Падчас экскурсіі тут гучаць вершы і дзіцячыя казкі. Паглыбіўшыся ў гэтую тэму, сапраўды мы знайшлі ў творчасці Ларысы Антонаўны багата вершаў прысвячэнняў пра беларускія ручнікі, пра беларускі арнамент. Ёсць цэлая асобная паэма «Куфар». Кожны кут беларускай хаты, можна нават так сказаць, ён апеты і апісаны ў творчасці Ларысы Геніюш. Над афармленнем экспазіцыі працаваў вядучы мастак музея гісторыі беларускай літаратуры Геннадзь Чысты. У выставачнай зале ўбачыць экспанаты з архіваў самой установы, а таксама посуд 19 стагоддзя, прадстаўлены беларускім дзяржаўным музеем архітэктуры і побыту. Каля нашай печы мы сапраўды размясцілі тыя прадметы, якія маглі знаходзіцца ў пячурках. Гэта быў такі жаночы цэнтр, дзе жанчына, найперш печка прызначалася для таго, каб гатаваць ежу, але таксама печка была задзейнічана ў розных абрадах. З экспазіцыяй «Мова хаты» можна пазнаёміцца да 30 верасня. У музеі ўжо зараз вядзецца запіс сямей для індывідуальных наведванняў.